Вітаю сябры, вы на канале Радыёрацыя. Гэта агляд галоўных навін за тыдзень. Рация. Польшча і Францыя рыхтуюць ваенныя вучэнні, якія ўжо выклікалі гучны рэзананс. Паводле выдання «Віртуальна Польска» гаворка ідзе пра манёвры на ўсходнім флангу НАТО, над Балтыйскім морам і на поўначы Польшчы. І на першы погляд нічога незвычайнага, але ёсць адзін нюанс. У вучэннях могуць удзельнічаць французскія самалёты, здольныя несці ядзерную зброю. Праўда, афіцыйна падкрэсліваецца гаворка не пра рэальнае прымяненне, а пра стрымліванне і адпрацоўку сцэнарыяў. Тым не менш, сцэнарыі гучныя. Польскія вайскоўцы будуць займацца разведкай, французскі бок адпрацоўваць удары, у тым ліку з імітацыяй выкарыстання ядзерных сродкаў. І тут самае важнае. Сярод гіпатэтычных мэтаў згадваюцца тэрыторыі Расіі і Беларусі. Гэта ўжо не проста вучэнні, гэта сігнал. Прадстаўнік па абароне аб'яднанага пераходнага кабінета Вадзім Кабанчук лічыць, падобныя сцэнары сведчаць пра небяспечную эскалацыю. Мы бачим, что боки посылают небеспечные сигналы один одному, причем бок европейский посылает недвусмысленный сигнал, симметричный в отказ на агрессивное деяние по разгортанию ядерной зброї на території Республіки Білорусь. Впершиню, мабуть, в натовських ученнях по використанню ядерної зброї називаються не умовний противник, а конкретні місця і країни, по яких планують відпрацювати. Гэта вынік фактычна такой злачыннай палітыкі і парушэння дамоў аб нераспаўсюджанні ядзернай зброі, якую вядзе Расійская Федэрацыя і рэжым Лукашэнкі. На фоне падрыхтоўкі гэтых вучэнняў Польшча дамаглася вызвалення Анджэя Пачобуту, аднаго з самых вядомых беларускіх палітвязняў. 5 гадоў дыпламатычнага ціску, і ў выніку ён выходзіць на волю ў фармаце абмену 5 на 5 пры ўдзеле спецслужбаў. Супадзенне ці ўсё ж сігнал? На фоне ядзерных сцэнарыяў ваенных вучэнняў гэта можа выглядаць як спроба знізіць напружанасць паміж Беларусю і краінамі захаду, ці хаця б не давесці сітуацыю да крытычнай. Сёлета 40 гадоў з дня адной з самых страшных катастроф у гісторыі – Чарнобыль. Для Беларусі гэта не проста дата, гэта боль, гэта памяць і гэта наступствы, якія адчуваюцца да сённяшняга дня. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС каля 23% тэрыторыі нашай краіны апынуліся забруджанымі радыяцыяй. Цэлыя вёскі зніклі з карты, тысячы лёсаў былі зламаныя, і вось праз 40 гадоў гучыць новая заява. Падчас паездкі ў Нараўлянскі раён Александр Лукашенко заявіў: да выкарыстання гэтых забруджаных зямель трэба вяртацца, і цытата: чаго б гэта ні каштавала. Гаворка ідзе пра тэрыторыі, якія пасля 86-го года лічыліся небяспечнымі. Толькі за апошні год, паводле афіцыйных дадзеных, у Гомельскай вобласці у сельгасабарот вярнулі каля 1500 гектараў. Але пытанне, якой цаной? Тут узнікае іншае пытанне, яшчэ больш балючае. Чарнобыль — гэта не толькі катастрофа, гэта і праўда, якую доўга хавалі. Многія беларусы дагэтуль перакананыя. Улады ў Маскве тады не сказалі ўсёй праўды. Больш за тое, існуе версія, што радыацыйныя аблокі накіроўвалі менавіта на Беларусь, каб абараніць Маскву. У красавіку 1996 года, праз 10 гадоў пасля катастрофы, ў Мінску пачаліся масавыя пратэсты. Гэта была не толькі памяць, гэта быў пратэст супраць хлусні, супраць курсу на інтэграцыю з Расіяй. Гэтыя падзеі ўвайшлі ў гісторыю як мінская вясна. Сярод удзельнікаў быў Вячаслаў Сіўчык. Ён быў затрыманы, прайшоў праз изолятор і абвясціў галадоўку. Минская весна 96 – это людское море на улицах Менска. Гэта тысячи и тысячи бел-чырвона-белых сцягоў. Гэта беларусы, якія сказали всему свету, что Беларусь не Россия, что беларусы супраць Лукашенки, что беларусы супраць российского империализма и будут оборонять свою Украину. Тому падзеі 2020 года были невыпадковыми. Подмурку их лежала мужность белорусов в 90-х и поздней годах, бо Беларусь будзе вольнай. І што важна, шмат хто з тых, хто выйшаў на вуліцы тады, праз гады стануць часткай падзеі 2020 года. А многія беларусы праз тую вясну 96-го даведаліся толькі цяпер. І, магчыма, менавіта таму дыскусія пра Чарнобыль — гэта не толькі пра мінулае, гэта пра сёння і пра тое, якія рашэнні прымаюцца цяпер.
Інструктар палка Кастуся Каліноўскага Рымас Армайціс, пазыўны дзед, выклаў у сябе ў Фэйсбуку ўспаміны пра знаёмства з беларускім патрыётам Міраславам Лазоўскім. Іх сяброўства пачалося ў 2022 годзе. На той час беларус камандаваў пяцёркай разведвальна-штурмавой групай добраахвотнікаў. Дзед распавёў пра апошнія імгненні жыцця Міраслава Лазоўскага. В Бахмуте, когда шли бои, плотность огня была такая, что там никто не минировал, и там бесполезно, там все побьет осколки, там расстояние от 25, максимум 50-70 метров друг от друга бьет артиллерия и все такое. Он пошел помочь ребятам, они должны были в здании, должны были отойти, но разрешения на отход не было, он пошел им помочь. И в то время прилетела 242 миллиметра, или как она там, это минометная мина большая. И там пали перекрытия, развалились перекрытия. Некоторых ребят прижало. И уже нельзя было эвакуировать. А кого можно было вывести, группа вся ушла, он остался на прикрытии. И когда они отходили, ему зайти за угол, за укрытие, где можно было бы, уже как-то укрыться не хватило, примерно 15-20 метров он погиб. Потом его оттуда эвакуировали и уже похоронили. Если все европейцы отойдут, начнется Армагеддон, европейцы отойдут, украинцы отойдут, украинцы берегут своих людей, белорусы, говорю, будут стоять наспорт, пока не получат приказ. Если про них забыли, значит, они погибнут. Вот это белорусам никогда не надо ничего повторять второй раз. Міраслаў Лазоўскі загінуў 17 мая 2023 года. Дзед успамінае яго як упартага, разумнага і да канца адданага сваім ідэям чалавека. Менавіта такія якасці ён заўсёды бачыў у ім. Здольнасць трымацца да апошняга і не пакідаць сваіх у бядзе. Інструктар адзначыў, што гэта не проста асабістая рыса, а тое, што ён неаднойчы заважаў у беларусах. Спакойнасць і рашучасць, сабранасць і вернасць тым, хто побач. Расія зноў пад ударам. У ноч на 28 красавіка ўкраінскія дроны атакавалі нафтаперапрацоўчы завод у Туапсе. Гэта ўжо трэці ўдар менш чым за 2 тыдні. І здаецца, кожны наступны б'е мацней. Пасля ранейшых атак частка аб'екта ўжо спыніла працу. Новы удар і зноў пажар. Сведкі гавораць пра густы чорны дым, рэзкі пах гарэлай нафты і эвакуацыю людзей. У Пермскім краі яшчэ адзін інцыдэнт. Беспілотнік ударыў па прамысловай пляцоўцы. Работнікаў эвакуявалі. А ў самой Пермі чорнае неба жыхары публікуюць кадры дыму і скардзяцца на дзіўныя наступствы пасля дажджу. Цёмныя плямы на вопратцы, вокнах, аўтамабілях. Магчыма, гэта выкіды прадуктаў гарэння. На гэтым фоне Уладзімір Зеленскі заяўляе: Украіна працягне зніжаць нафтавыя даходы Расіі. І гэта ключ, бо гаворка ўжо не толькі пра ўдары, а пра сістэмны ціск па эканоміцы. І пакуль удары становяцца ўсё глыбейшымі, у Маскве іншая рэальнасць. Міністэрства абароны Расіі змяняе фармат парада перамогі. Без тэхнікі, без танкаў, без часткі курсантаў. Толькі першыя разлікі і цырымонія. Афіцыйна за абстаноўкі, але фактычна гэта выглядае як сігнал слабасці. Бо ад мяжы Украіны да Масквы ўсяго некалькі сотняў кіламетраў, а да Пермі каля 1500, і як бачым, гэта ўжо не бар'ер. Але самае цікавае не ў гэтым. Нягледзячы на ўдары, пажары і змены ў парадзе, грамадскі гнеў у Расіі не ідзе наверх. Ён не скіраваны на Владзіміра Пуціна, замест гэтага крытыка ідзе на ваенных, на генштаб, на міністэрства абароны, на канкрэтных людзей, а не на сістэму. І пакуль адна частка краіны жыве ў рэжыме удараў у эканоміцы, свае сігналы і трывогі. Паводле ўцечак з расійскага цэнтрабанка разглядаецца сцэнар замарозкі ўкладаў насельніцтва на некалькі гадоў. Паралельна скарачэнне, менш супрацоўнікаў, менш выплат. І гэта ўжо сістэмная тэндэнцыя. Усё гэта разам паказвае адно: рэсурсаў становіцца менш, і рана ці позна гэта адчуе кожны, бо вайна, якая цягнецца ўжо 5-й год, мае сваю цану, і яна толькі расце. І напрыканцы пра надвор'е. Пасля гарачых навін крыху пра вясну, хоць яна сёлета з характарам. Што далей? 1 траўня надвор'е яшчэ будзе нестабільным. З Балтыйскага мора прыйдзе малаактыўны фронт. Чакаюцца кароткачасовыя ападкі, дождж, уначы, раніцай, месцамі нават мокры снег. Але ёсць і добрая навіна. Ужо з 2 траўня пачынаецца пацяпленне. Уначы месцамі да +16, а ў дзень ад +14 да +23 па захадзе краіны. Вясна ўсё
ж бярэ сваё, так што трымаемся і няхай добрых навін будзе больш. Стаўце лайкі і падпісывайцеся на канал, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы.